Прывітанне ўсім слухачам і гледачам Еўрарадыё. Мы ў жывым эфіры ў нашай студыі. Крысціна Шыянок, мы яе ведаем абсалютна з розных бакоў. Галоўнае, што пра яе трэба ведаць, гэта тое, што яна дырэктарка офіса дэмакратычных сілаў Беларусі ў Празе. Але сёння будзем не пра чэшскія справы, а пра палітзняволеных, пра другі кангрэс па палітзняволеных, які ў канцы верасня адбудзецца ў двух польскіх гарадах, у Варшаве і ў Познані. Вось пра кантэкст гэтай падзеі будзем распытваць Крысціну. Прывітанне. Вітаю і дзякую за запрашэнне. Чаму увогуле ўзнікла гэтая неабходнасць правесці кангрэс па палітзняволеных? Здавалася б, гэтая тэма, яна абмяркоўваецца ўвесь час, яна не сыходзіць нікуды, ні з медыяў, ні з парадку дня там таго ж офіса Светланы Ціханаўскай, ні з парадку дня праваабарончых арганізацый. Што вы хочаце вось гэтым кангрэсам дасягнуць? Першы кангрэс адбыўся ў мінулым годзе, у траўні, і яго ініцыятарам выступіў празкі офіс. Навошта гэта было патрэбна? Гэта было такое першае, хіба, буйное, комплекснае мерапрыемства па гэтай праблематыцы, балючай для нас усіх праблематыцы. І адначасова гэта была такая пляцоўка, дзе можна было, напэўна, зверыць стрэлкі гадзіннікаў, даведацца пра што яшчэ робіцца ў сектары, у якіх кірунках датычна гэтай праблематыкі. Дзесьці магчыма аб'яднаць высілкі альбо натхніцца нейкім досведам, таму што калі мы гаворым пра дапамогу палітзняволеным, варта ўлічваць не толькі дапамогу, якую аказваюць арганізацыі, скажем так, інстытуцыйна, беларускі няўрадавы сектар, але і розныя дыяспаральныя ініцыятывы, і іх даволі багата, і часам яны, скажем так, могуць быць перанесеныя ў іншыя краіны. Я для сябе тады у мінулым годзе такое маштабаванне, так, можа быць, у межах рэгіёна. Я для сябе ў мінулым годзе зазначыла пэўныя такія станоўчыя прыклады з Нямецчыны. І для таго, каб вось гэтым абменьвацца, варта раз на нейкі час збірацца. Напэўна, будзе натуральным пытаннем, чаму вы не сабраліся ў траўні. Справа ў тым, што мінулы кангрэс быў у траўні. Да, мінулы кангрэс быў у траўні, і мы яго прымеркавалі тады да дня палітзняволеных, который таксама ў траўні. Справа ў тым, што пачалі адбывацца пэўныя працэсы, звязаныя з памілваннямі, з, скажем так, выпадкі вызвалення. І мы пэўны час чакалі, каб паглядзець, куды гэта павядзе. У кантэксце апошніх рэаліяў, я маю на ўвазе гэты кантакт паміж ЗША і лукашэнкаўскім апаратам, мы палічылі важным яшчэ раз сабрацца, каб выпрацаваць таксама нейкае сваё стаўленне вось да гэтай новай, скажем так, новага этапу і новых нейкіх фактараў, якія з'явіліся. І калі мы гаворым пра вось фактары, гэта не толькі пра знешнія фактары. Унутры нашай супольнасці таксама шмат што змянілася. На сёння мы маем мінімум 6 такіх суб'ектаў, назовем гэта так, якія ўяўляюць сабой асацыяцыі, аб'яднанні палітзняволеных і блізкіх, родных палітзняволеных. Гэта даволі шмат. Напрыклад, у Чэхіі на сёння дзейнічае усяго толькі 2 такого кшталту асацыяцыі, і паміж імі ёсць такая сутнасная розніца. Адна асацыяцыя, яна прымае у свае шэрагі выключна дысідэнтаў-дысідэнтак, а другая асацыяцыя у тым ліку дапускае магчымасць для людзей, якія ў свой час былі часткай сістэмы, а потым сталі ахвярамі сістэмы. А ў нас мы яшчэ як бы не дайшлі да таго этапу, калі мы можам сказаць, што мы перамаглі, што мы ўжо у, скажем так, іншай рэальнасці жывем.
дэмакратычнай рэальнасці. Але на сёння мы ўжо маем 6 суб'ектаў, і з гэтым таксама трэба лічыцца, таму што гэта паўнавартасныя, скажем так, гульцы, так, вось унутры гэтага няўрадавага сектара. І, безумоўна, ёсць пэўныя рызыкі, безумоўна, часам могуць узнікаць пытанні датычна наколькі сумяшчальная такога кшталту дзейнасць з нейкім эмацыйным, такім псіхалагічным станам, але адначасова гэтыя ж людзі з'яўляюцца носьбітамі тых ведаў, якіх часам бракуе нам, таму што мы не мелі гэтага досведу. Таму трэба ўсё ж такі шукаць нейкія шляхі, магчыма, кааперацыі і ўзаемадапамогі пры рэалізацыі пэўных праектаў. Ну, і, можа быць, я адразу скажу, што у гэтага другога кангрэса у яго будзе трохі іншая логіка ў параўнанні з тым, які адбываўся ў мінулым годзе ў Празе. У мінулым годзе ён быў трохдзённы. Першы дзень быў прысвечаны, калі так абагульніць, жыццю ў турме, рэпрэсіям. Другі дзень быў прысвечаны дапамозе пасля вызвалення, калі чалавек апынаецца на волі, на свабодзе. Ну, хаця свабода гэта умоўна, так, там можна паставіць такое двукосце. І трэці дзень ён быў цалкам такі закрыты і тычаўся менавіта падыходаў да стратэгіі вызвалення. Меркаванняў, якія існуюць на гэты конт. Мы імкнуліся сабраць аргументы на карысць розных падыходаў, каб так комплексна ўсё ж такі ставіцца да гэтага вельмі непростага і да ўсіх балючага пытання. У гэтым годзе мы змянілі, можна так сказаць, харэаграфію мерапрыемства, і будуць не 3 дні, а 2 дні. Першы дзень ён будзе арыентаваны больш на небеларускую публіку, на дыпламатаў, якія цяпер могуць граць таксама актыўную ролю, дзякуючы таму, што тэма вызвалення на зноў на парадку дня, і якія могуць узмацняць голас дэмакратычных сіл Беларусі. Будзе арыентаваная таксама на польскіх палітыкаў праграма першага дня, таму што варта у голас гаварыць пра тое, што сярод палітзняволеных ёсць не толькі грамадзянкі Беларусі, але у тым ліку палякі. І наколькі мне вядома, цяпер выглядае на тое, што будуць новыя выпадкі. Хаця пакуль рана рабіць нейкія высновы, так, таму што это ты маеш на ўвазе апошнюю навіну пра учорашнюю навіну пра затрыманне монаха-кармеліта у Беларусі і сюжэт прапаганды, якая выдала яго за польскага шпіёна. Да? Ну, вось, варта, безумоўна, пачакаць, таму што пакуль мала інфармацыі, але мы не выключаем, што вось, ну, і, можа быць, я тут сказала пра Польшу, таму што будзе кангрэс у Польшчы адбывацца, але трэба браць пад увагу таксама грамадзянак Украіны, якія па сутнасці з палітычных прычынаў. Брытанія ў Беларусі асудзілі на 7 гадоў калоніі па 2 пратэсных артыкулах. Пасля таго, як яна перасекла мяжу, яе затрымалі і асудзілі. І наш такі пасыл вось гэтага першага дня адзін з будзе, што праблема палітзняволеных у Беларусі гэта не толькі беларуская праблема, не толькі наша унутраная праблема. А другі дзень ён будзе больш інклюзіўны і больш арыентаваны непасрэдна на узаемадачыненні з умоўна мэтавай групай, калі мы так кажам, групай, дзеля каго гэта робіцца, каму аказваецца падтрымка, таму што мы адчулі, што нават на прыкладзе некага такога блізкага атачэння я магу сказаць, што тыя людзі, якія мелі добрыя кантакты да таго, як яны былі затрыманыя, яны маюць магчымасць даволі хутка даведацца пра дзе і якую дапамогу можна атрымаць. Тыя людзі, якія
не настолькі былі, скажем так, уцягнутыя ў рух, але каго закранулі падзеі 20-го года, пасля таго, як выходзяць, не заўсёды самі могуць здабыць гэтую інфармацыю і, уласна, не маюць на што абаперціся пры пошуку гэтай інфармацыі. І вось гэты другі дзень, ён сярод іншага ставіць такую амбітную мэту пашырыць інфармацыю пра тое, што ўжо існуе, пра тыя магчымыя віды падтрымкі, як для палізняволеных, так і для іх сямейнікаў, а таксама прэзентаваць тое, што, можа быць, застаецца па-за нашым фокусам увагі, таму што мы ўсё ж такі ўжо жывем у 25-м годзе, прайшло багата часу, і як гэта не крыўдна, як не балюча, пэўная такая, ну, не хочу сказаць прорва, але мяжа, яна паміж тымі, хто ўнутры, і тымі, хто звонку Беларусі, яна становіцца ўсё больш і больш адчувальнай. І часам у нас сапраўды фокус, ён ідзе, можа быць, на важныя аспекты, але не ўсе, альбо не тыя, которые істотныя вось у гэты момант. І пра гэта таксама варта гаварыць. І тут мы, власна, падыходзім да, можа быць, да такога адказу на пытанне, чаму Польшча, чаму гэтым разам Польшча, а не Чэхія. Мы вельмі хацелі б, як арганізацыйная каманда гэтага мерапрыемства, каб удзел узялі тыя, хто нядаўна выйшаў і выехаў, менавіта, каб вярнуць фокус, скажем так, на правільнае рэч, на тое, што важна, істотна. Трэба было ў Вільні праводзіць по самае апошняе масавае вызваленне, 14 чалавек, іх у Вільню. У іх ёсць магчымасць ездзіць, а тыя людзі, которые цяпер знаходзяцца тут, многія чакаюць афармлення дакументаў. Вось таму, канешне, лагістычна нам было прасцей гэта зрэалізаваць у Празе, дзе багатая падтрымка, што тычыцца гэтай тэматыкі. Літаральна на днях мы атрымалі прапанову ад чэшскай амбасады ў Канадзе дадаткова падсвяціць тэму беларускіх палізняволеных і гэтак далей. Тым не менш, вось менавіта для таго, каб не рабіць гэта мерапрыемства толькі з актарамі, якія рэалізуюць дапамогу, і з актарамі, якія могуць уплываць на прыняццё рашэнняў, а рабіць гэта мерапрыемства з тымі, для каго гэтая дапамога. Мы пераносім яго ў гэтым годзе ў Польшчу і раскідваем вось па двух гарадах. З іншага боку, я думаю, гэта таксама будзе нагода бліжэй пазнаёміцца беларускай дыяспоры з Варшавы, з беларускай дыяспоры з Познані і суседніх гарадоў. Слухай, ну вот у меня такое пытанне да канферэнцыі «Новая Беларусь», якая адбылася на пачатку жніўня, вельмі часта гучала прэтэнзія пра тое, што все ўдзельнікі, уласна кажучы, это прыхільнікі так ці інакш офіса Светланы Ціхановскай, нема нейкіх апазіцыйных галасоў, нема тых, хто прапануе нейкае альтэрнатыўнае гледзішча і гэтак далей. Што будзе з кангрэсам, про які мы зараз размаўляем в гэтым плане, таму што, ну, я так разумею, што за ім стаіць няхай сабе і пражская дырэкцыя офіса Светланы Ціхановскай, але это ўсё ж такі частка офіса Светланы Ціхановскай. І ёсць ужо пытанне пра гэта у нашых слухачоў і гледачоў. Будзе там каманда Кавалеўская, які працуе аўтаномна, як я разумею, піша Максім, чалавек з нікам Максім, як я разумею, аўтаномна якраз такі ад офіса Светланы Ціхановскай. Мне тут цяжка заінтэрпрэтаваць, што маецца на ўвазе пад камандай Кавалеўскага, з улікам таго, што ён узначальвае на сёння пэўную агенцыю, і ну, я так разумею, все ж такі яго каманда непасрэдна не займаецца вось той тэматыкай, якой будзе прысвечаны кангрэс. Ініцыятыву, якую ён уваходзіць з Вольгай Гарбуновай, з Тацянай Хоміч, з Настай Касцюговай. Это ініцыятыва таксама па вызваленні палітвязняў.
Так, мы адмыслова робім асобную панельную дыскусію ў першы дзень, якая будзе тэматычна прысвечана таму, што ўжо зроблена і што робіцца як палітычнымі суб'ектамі, палітычнымі структурамі, так і няўрадавымі арганізацыямі, праваабарончымі арганізацыямі для падвышэння верагоднасці вызвалення палізняволеных і для аказання максімальнай падтрымкі для будучай рэабілітацыі палізняволеных. І я асабіста накіравала запрашэнне як Вользе, так і Тацяне. На жаль, з лагістычных прычынаў Вольга не зможа да нас далучыцца, але нам бы хацелася, каб на гэтай панелі быў нехта вось ад згаданай кааліцыі па вызваленні. Тут, напэўна, трэба размежаваць, бо існуе яшчэ таксама так званая міжнародная кааліцыя па вызваленні, куды таксама ўваходзяць замежныя актары. І калі лагістычна не атрымаецца і у Тацяны, таму што там гэты месяц верасень ён такі насычаны на мерапрыемствы, у тым ліку на ўзроўні еўрапейскіх структур, то я буду звяртацца да дачкі палізняволенай, чыё імя ўжо тут таксама прагучала. Я спадзяюся, яна не адмовіць ва ўдзеле ў якасці спікеркі. І ў другі дзень мы таксама усведамляем, што нават сярод палізняволеных могуць быць розныя меркаванні датычна стратэгіі, датычна нейкіх асобных падыходаў, алгарытмаў нават дзеяння, якім чынам, можа быць, размяркоўваецца дапамога, якім чынам гэтая дапамога перадаецца, ці рызыкоўна перадаваць штосьці ў Беларусь, ці трэба працаваць толькі з тымі, хто выехаў, і так далей. Таму мы ідзем шляхам такіх вельмі інклюзіўных, я б сказала, фарматаў, якія даволі на сёння папулярныя на іншых канферэнцыях, буйных мерапрыемствах. Адзін з гэтых фарматаў запрапанавала ініцыятыва Dissident Buy. Гэта дыскусія фішбоул, калі спікеры-спікеркі будуць знаходзіцца ў такім коле, і адно крэсла будзе вольнае ў любы момант. Падчас гэтай дыскусіі чалавек, які хоча выказацца па тэме, але сам сядзіць у зале, зможа далучыцца ў кола і выказацца, пры гэтым людзі змогуць змяняцца. І некалькі такіх тэмаў, па которых мы загадзя ведаем, што існуюць не проста розныя меркаванні, розныя пазіцыі, і у нейкім сэнсе там пэўныя такія лагеры, якія адстойваюць там ці адзін, ці іншы падыход. Мы іх вось выносім на такі фармат. Я сказала, што другі дзень будзе вельмі інклюзіўны. Мы даем у ім прастору арганізацыям, ініцыятывам, суб'ектам, якія працуюць у поле, выступіць з прэзентацыямі згодна з іх уяўленнем, што можа быць важным, патрэбным, карысным. Для гэтага існуе асобная форма заяўкі. Я, калі апошні раз правярала яе, запоўніла пакуль 5 арганізацый. У нас 5 такіх актыўных заявак, скажем так, звонку. Не тыя тэмы, которые былі распрацаваныя арганізатарам і суарганізатарамі, а таксама партнёрскімі арганізацыямі, перадусім праваабарончымі, бо мерапрыемства такой тэматыкі, безумоўна, трэба рабіць у кааперацыі, у партнёрстве з тымі, для каго гэта з'яўляецца прафесійнай дзейнасцю. Таму мы, безумоўна, вельмі вузка у кантакце з асноўнымі беларускімі праваабарончымі арганізацыямі. Я ўжо згадала Dissident Buy, Вясна, іншыя ініцыятывы, Вольная і так далей. Хрысціянская візія. Ну і каб тое, што будзе гучаць, не было, скажем так, словамі проста ў паветра. Мы таксама ініцыюем у другі дзень кірмаш ініцыятыў, дзе можна будзе прадставіць пэўныя рэкламныя матэрыялы, пэўную прадукцыю, якую людзі змогуць забраць з сабой, каб ведаць, куды звяртацца, па якіх кантактах і у чым розніца, напрыклад, той ці іншай дапамогі. Вось літаральна на днях я ад адной былой зняволенай студэнткі, якая навучаецца ў Чэхіі, атрымала пытанне, што вот я тут навучаюся ўжо 3 гады, цяпер пачула, што беларускі дом у Варшаве размяркоўвае
абмяркоўвае дапамогу для былых палізняволеных за кошт чэшскай праграмы Transition. З улікам таго, што я жыву ў Чэхіі, ці я магу падацца, хаця беларускі дом знаходзіцца ў Варшаве, а другое пытанне, вось я тут жыву ўжо 3 гады, здаецца, я інтэгравалася, ці я ўсё яшчэ маю права. І вось такія пытанні людзей клапоцяць, яны не заўсёды ведаюць, куды з імі пайсці. І там будзе магчымасць наўпроставая інтэракцыя з арганізацыямі, якія даюць дапамогу. Сябры, калі вы хочаце паўдзельнічаць у другім кангрэсе па палізняволеных, у нас у тэлеграм-канале Еўрарадыё ёсць спасылкі на абедзве формы і на тую форму, якая дазваляе стаць проста шараговым удзельнікам кангрэсу, наведаць, зарэгістравацца, прыйсці, і на тую форму, якая дазваляе паўдзельнічаць у дыскусіях, прэзентацыях, вось, то бок больш грунтоўна так ужо выказаць свае ідэі нейкім чынам там са сцэны. Так што і на сайце таксама ёсць, карацей, выбірайце, што вам больш падабаецца, і калі ёсць што сказаць, то рэгіструйцеся, калі ёсць зацікаўленасць у тэме палітвязняў. Гэта ваш шанец не казаць пасля, што вас не запрасілі, там не далі слова і гэтак далей. Я скажу, што і ў стрыбах, якія я вяду, і ў іншых я заўважаю часам былых беларускіх палізняволеных, якія ўжо выйшлі на волю, якія пераехалі за мяжу, і незадаволеных. Незадаволеныя яны найперш тым, што не дапамаглі. То бок яны звярталіся. Апошні раз, памятаю, быў чалавек, які пісаў, што ён звяртаўся ў Байсол, там нешта не атрымалася, ніяк яго там адказ не задаволіў, вось, і гэтак далей, і гэтак далей. То бок ёсць у нас незадаволеныя палітвязні, проста факт. Не ведаюць, ці ёсць у іх нейкія рашэнні, а не проста незадавальненне. Але ці гатовыя вы вось да з'яўлення такіх людзей, да крытыкі? Я думаю, што вось кангрэс і ёсць тая цывілізаваная пляцоўка, дзе гэта можна ўздымаць не ў нейкіх такіх абразлівых каментарах у соцсетках, а менавіта ўздымаць як праблему, шукаць прычыны гэтай праблемы. І я тут магу таксама згадаць пэўныя сітуацыі з Чэхіі. Нас часта крытыкуюць за тое, што ў Чэхіі няма шэлтара. На сёння, здавалася б, няма такой патрэбы, таму што большасць былых палізняволеных, былых, зноў жа, это ў двукосе, пакуль яны не будуць рэабілітаваныя, яны ўсе палізняволеныя, едуць пераважна ў Польшчу, Літву, і гэта абумоўлена ў тым ліку і тыпам візаў на выезд. У Чэхію, я не кажу, што такіх кейсаў зусім няма, у Чэхію едзе значна меней, гэта адзінкі, і часцей за ўсё гэта, як я кажу, такая кантраляваная міграцыя, калі мы наперад ведаем, хто атрымаў чэшскую візу, мы з гэтым чалавекам на сувязі, як было ў выпадку беларускага студэнцтва, которое адседзела па справе, так званай студэнцкай справе. Чэхія тады забрала да сябе, прыняла 5 чалавек. Бок арганізавана. Так, арганізавана, і мы загадзя паклапаціліся, задбалі пра тое, каб яны атрымалі ўрадавыя стыпендыі, каб яны змаглі працягнуць навучанне ў Чэхіі і так далей. Але часам бываюць раптоўныя сітуацыі. Сапраўды, вось чалавек проста выехаў з кароткай чэшскай візай, і з аднаго боку ён неяк усведамляе, што там, напэўна, трэба дзесьці падацца на штосьці, але дзе мне жыць да таго, як я падамся, і дзе мне жыць пасля таго, як я падамся. І вот такая крытыка таксама прыходзіць, і я ў індывідуальным парадку тлумачу. Я буду рада гэта агучыць таксама, можа быць, на шырэйшую публіку на пляцоўцы кангрэса, што ёсць прыёмныя цэнтры ў Чэхіі, і мы таксама на сувязі з адміністрацыяй некаторых з іх. У гэтых цэнтрах умовы, якія дазваляюць іх пражываць даўжэйшы час, пакуль чалавек не зможа самастойна зарабляць. Афіцыйна пачынаць працаваць можна праз 6 месяцаў пасля падачы хадайніцтва аб міжнароднай абароне, аб прытулку.
цягам гэтага перыяду 6 месяцаў, пакуль чалавек не можа працаваць, можна якраз такі звяртацца па розныя віды падтрымкі праз беларускія арганізацыі за мяжой. І тут вот вельмі добра ведаць, куды можна звяртацца, па што, і тады, магчыма, вось гэтая трывожнасць, яна не будзе такой высокай, і пытанне наконт, а дзе шэлтэр у Чэхіі, яно проста само сабой адпадзе, таму што стане зразумела, што уласна пра мяне часткова задбае чэшская дзяржава, а часткова я змагу кампенсаваць выдаткі на сваё там жытло далей вось за кошт тых рэсурсаў, якія сёння ёсць. Яшчэ адна тэма, которую, я спадзяюся, мы таксама зможам прыблізіць людзям у межах гэтага кангрэса, гэта тое, як працуе міжнародны гуманітарны фонд. Ну так, это было моё наступнае пытанне, у прынцыпе, да. Ну, хіба, якби, это нейкая інстытуцыя, з которой вот куды можна прыйсці, куды падаць заявку, так? Ну, я так разумею, што прынамсі я зразумеў так пасля прэс-канферэнцыі, што проста людзі не могуць туды падаць заявку, то бок ты падаеш заявку ў арганізацыю нейкую, арганізацыя ўжо камунікуе з міжнародным гуманітарным фондам, прычым гэта не адбываецца так, што постфактум. Арганізацыя мусіць пракамунікаваць перад тым, забраніраваць нейкі бюджэт і далей размяркоўваць яго, ну, сыходзячы са сваіх магчымасцяў, а вось тое, што, можа быць, грошай не хапае на ўсіх, гэта і ёсць прычына таго, што не ўсім дапамагаюць, не ўсім дапамагаюць у дастатковай альбо не хапае арганізацыі, якія могуць рэалізоўваць гэтыя грошы. Магчыма, не хапае. І ў выніку з'яўляюцца нейкія людзі рэальна пакрыўджаныя, там, якія лічаць, што іх... Ну, а я разумею, ты выходзіш за кратаў, дзе ты правёў некалькі гадоў, ужо такіх людзей шмат, да? І тут ты лічыш, што табе не дадалі нейкую дапамогу, хаця вельмі папулярнае з іншага боку меркаванне, што ну не за грошы людзі сядалі за краты, як бы не за тую дапамогу, на якую яны могуць разлічваць пасля, але ну ўсё ж таки тым не менш, да, ну трэба ж дапамагаць. Вот. І з іншага боку мы даведаліся, што ёсць у міжнародным гуманітарным фондзе, вось праз год яго працы, там, мне здаецца, 640 тысяч еўра не асвоеных яшчэ грошай. І больш за тое, дэмакратычныя сілы Беларусі вядуць працу ў кірунку таго, каб новыя краіны далучаліся да гэтага фонду. То бок на перспектыву мы хацелі б, канешне, каб Чэхія стала таксама адной з краін. Чэхія пакуль што не донар. Чэхія пакуль не з'яўляецца донарам. Это такая наша унутраная, такая унутрапалітычная задача непасрэдна, паколькі ёсць у Празе офіс дэмакратычных сіл, пераканаць чэшскі бок у неабходнасці далучыцца. І зноў жа, калі мы зробім некаторыя рэчы больш празрыстымі ў межах кангрэса датычна фонда, это будзе дадатковая матывацыя і для краін па-іншаму трохі зірнуць на перспектыву далучэння да гэтага фонда. І тое, пра што мы мала гаворым, мне падаецца, гэта той факт, што у дапаможных арганізацыях таксама працуюць людзі, і за 5 гадоў гэтыя людзі выгарэлі. Альбо трымаюцца з апошніх сіл, каб і не, але гэта ўжо не тая стадыя, которую можна назваць 100% эфектыўнай. І яны таксама патрабуюць дапамогі. І было б добра таксама ўзняць вось гэты момант, што тыя, хто працуе з праблематыкай палізняволеных, таксама у пэўным сэнсе уразлівая група. Таму я вельмі спадзяюся, што нягледзячы на тое, што ў гэтым годзе у нас няма магчымасці зарабіць кангрэс 3-дзённым, таму ён будзе раскладзены ў 2 дні. Гэтыя 2 дні будуць вельмі насычанымі, і не раблю ніякіх гучных заяваў наконт таго, што пасля гэтага ўзнікне нейкі супольны мемарандум альбо адзіная стратэгія. Не. Як мінімум мы зверымся, дзе мы ёсць, агучым некаторыя праблемы, которые, может быть, агучваюцца вот так вот дзесьці ў каментарах, але не спрабуем шукаць генезіс з гэтых праблемаў і самае галоўнае рашэнне. І вось гэта будзе пляцоўка для таго, каб паспрабаваць. Ну і, безумоўна, кантакт, інтэракцыі,
чула ад многіх тых, хто адседзеў несправядлівыя тэрміны, што часам ім прасцей быць у кампаніі сваіх, тых, хто разумее, і вось зноў жа кангрэс гэта будзе такое, можа такі сумны так жарт, як месца сустрэчы выпускнікоў пэўных установаў, выпускнікоў і выпускніц. І тут я хацела б яшчэ заакцэнтаваць адзін важны момант, які тычыцца бяспекі. Уласна два. Першы гэта абарона даных людзей, якія будуць рэгістравацца. Мы адмыслова пракамунікавалі з донарам. У гэтага кангрэса на сёння адзін асноўны донар, гэта чэшскае прадстаўніцтва нямецкага фонда, што былыя палізняволеныя могуць распісвацца ў спісах прысутнасці, пакідаючы толькі імя і пры жаданні першую літару прозвішча, не раскрываючы цалкам свае звесткі. І другі момант, які тычыцца бяспекі, гэта тое, што для тых людзей, якія не хацелі б патрапіць у камеру, мы будзем раздаваць адмысловыя бэйджы і будзем праз форму папярэджваць усе СМІ, якія ўжо зарэгістраваліся, якія яшчэ зарэгіструюцца для асвятлення гэтага мерапрыемства, што ў нас будзе прысутная, скажем, пэўная частка людзей, якія не то што не публічныя, яны, магчыма, публічныя ў нейкіх іншых аспектах, але канкрэтна на гэтым мерапрыемстве яны не хацелі б патрапіць у камеру. І гэта, цалкам, скажем так, права. Направду, гэта такая, прабач, дыскусійная мера, таму што чуў такое меркаванне, што калі б супрацоўнік беларускіх спецслужбаў патрапіў на такое мерапрыемства, ён бы, безумоўна, мэтанакіравана фатаграфаваў менавіта людзей, вылучаных быццам бы адмыслова для яго бэджамі не фатаграфаваць. Мы імкнемся з-пад цішка, там, ведаеш, і так далей. Безумоўна, верыфікаваць, то бок таксама час такое пытанне, навошта гэтыя формы запаўняць, чаму я не магу прыйсці проста. Это у тым ліку і для бяспекі іншых удзельнікаў, удзельніц. Ну да, падумайце пра тое, што все іншыя запоўняць таксама гэтую форму. Так, хто знаходзіцца на мерапрыемстве, і зноў жа, я сказала, 5 гадоў это такі вялікі тэрмін, які павялічыў пэўную такую адлегласць, так, паміж тымі, хто з'ехаў, тымі, хто застаўся, ці знаходзіцца вымушана яшчэ знаходзіцца там. Адначасова 5 год гэта 5 год досведу. Хацелася б верыць. Як мінімум, што тычыцца пэўных пытанняў бяспекі, я думаю, што цяпер это такія базавыя рэчы. Мяркуючы па некаторых падзеях і навінах, якія адбываюцца з беларускім дэмакратычным рухам, все ж такі не для ўсіх гэта 5 гадоў досведу ў плане бяспекі. На жаль, даводзіцца канстатаваць. Я думаю, нашыя пастаянныя слухачы і гледачы добра зразумеюць, пра што я кажу. Крысціна, ты сказала, што мала арганізацый. Вот у міжнародным гуманітарным фондзе там зараз разглядаецца, мне здаецца, статус гасцявой арганізацыі, і так вот можна будзе як бы быць нейкім асацыяваным партнёрам, атрымліваецца не асноўным. Гэта, відаць, будзе лягчэй, неяк прасцей. То бок гэтых арганізацый, можа быць, стане больш. Цяпер іх там 6, уключна з аператарам, але я так разумею, што іх, у прынцыпе, робіцца нават і менш, таму што BuyHelp вымушаны быў, там, я не памятаю ўжо паслядоўнасць, але, здаецца, не прайшоўшы нейкі аўдыт па адпаведнасці бяспецы, да, вымушаны быў спыніць супрацоўніцтва. З Байсол сітуацыя незразумелая, падвешаная, таму што пакуль яны адхілілі Андрэя Стрыжака, працу якога у міжнародным гуманітарным фондзе, а дакладней у нарвежскім хельсінскім камітэце, все ж такі супраць з ім лічаць недапушчальнай з гледзяшча этакі, да? А калі яны все ж такі, калі тае разбіральніцтва, якое ўнутранае ў Байсоле праходзіць, яно высветліць, што не все нормально, да, Андрэй, вяртайся, да, то я так разумею, што і Байсол згубіць сваё месца ў міжнародным гуманітарным фондзе. Я хацеў запытацца, як ты думаеш, як гэтыя скандалы адбіваюцца на тэме палізняволеных? Прасцей ці складаней робіцца шукаць грошы, тлумачыць заходнім партнёрам? У той жа Чэхіі, да, вось, пра тое, што ўсё ж такі мы, там, праваабаронцы,
займацца нейкай сур'ёзнай справай, а не вот гэта вот усё. З аднаго боку любы скандал ён безумоўна адбіваецца. Ён адбіваецца як на настроях грамадства, так і на ўспрыняцці нас замежнымі партнёрамі, у тым ліку чэшскімі, бо там я мела магчымасць пэўнай такой інтэракцыі пасля таго, як некаторыя рэчы выйшлі ў паблік. І ёсць чэшскія арганізацыі, чэхі, чэшкі, якія чытаюць беларускія навіны і перажываюць, як мінімум перажываюць за далейшую хаду, скажем так, развіцця падзей у кантэксце нашай грамадзянскай супольнасці, вось так, нашага гэтага атачэння. У той же час я лічу, што мы з такімі скандаламі дзесьці і расцем як грамадства. Мы становімся менш талерантнымі да пэўных рэчаў, такіх як гвалт, псіхалагічны, можа быць, ціск, які таксама можа інтэрпрэтавацца ў пэўных сітуацыях як гвалтоўны. І, напэўна, хоць это і балючая такая стадыя, але яе трэба пражыць, перажыць, перапрацаваць, і ў цэлым выйдзем мы потым здаравейшым грамадствам. Але адначасова у нас выходзяць новыя людзі з турмаў, і вось тое, што прагучала статыстычна так, што ў нас памяншаецца, скажем так, вось колькасць тых, хто далучаны да магчымасці размяркоўваць вось гэтую міжнародную дапамогу. Гэта сумна, таму што яна, наадварот, павінна павялічвацца неяк сувымерна таму, што людзі выходзяць. Я не буду тут зноў жа казаць, што вось заўтра, калі выпусці, там 1500, ці гатовыя мы. Это занадта такое вялікае абагульненне. Я не думаю, што усе людзі захочуць выехаць, хаця зноў жа заўсёды існуе сцэнар прымусовай такой дэпартацыі, выдварення. Тым не менш. Я, калі шчыра, прабач, пераб'ю, вельмі з цяжкасцю успрымаю сцэнар выдварення 1500 чалавек з Беларусі. Якую мяжу? Літоўскую, польскую? Ну да, літоўцы такія, типа... Конечно, мы вельмі рады, вот, што вы вызвалілі палітвязняў, але, ну, да. Але тым не менш, ну, это такая, можа быць, такая гіпербалізацыя, таму я вот у яе ісці не хацела, але будзе праўдай, калі мы скажам, што ўсё больш і больш людзей апынаецца на волі, адседзіўшы, часцей за ўсё адседзіўшы свае тэрміны. І ім патрэбная падтрымка, як тым, хто вырашае застацца ў Беларусі, так і тым, хто вымушаны з'ехаць, альбо спярша застаецца, а потым уцякае. І тут трэба, каб суб'екты, якія знаходзяцца ў полі, у тым ліку вось новаўзніклыя асацыяцыі, аб'яднанні палітзняволеных, задаліся пытаннем, дзе мы можам, можа быць, змяніць сваю дзейнасць, пашырыць і гэтак далей. І я на сёння, як такая часовая дырэктарка праскага офіса, таксама думаю, што мы маглі б зрабіць як офіс, які безумоўна кансультуе рэпрэсаваных, калі яны апынаюцца на чэшскай тэрыторыі. Можа быць, мы маглі б таксама увайсці ў нейкую камунікацыю з міжнародным фондам наконт дапамогі, допустим, беларускаму студэнцтву, якое навучаецца ў Чэхіі, каб гэтая дапамога размяркоўвалася праз праскі офіс, бо ў Чэхіі мы зарэгістраваная як неўрадавая арганізацыя інстытут. І частка нашай дзейнасці статутнай тычыцца ў тым ліку гуманітарнай падтрымкі. Хаця мы не з'яўляемся праваабарончай арганізацыяй. Наўпрост. Адначасова задаюся пытаннем, калі ўсё ж такі адбудзецца нейкае масавае вызваленне і масавае выдварэнне, наўрад ці мы будзем мець, канешне, лічбу 1300-1500, такі яшчэ, так, там лукашэнкаўскі апарат нават так не ўпэўнены, колькі там этых сидзіць. Маглі б проста жоўтыя біркі падлічыць і... Але не падлічылі. Але нейкая большая колькасць, чым 14, можа з'явіцца.
І зноў жа, што я, як кіраўніца пражскага офіса, магу зрабіць? Я магу падрыхтаваць чэшскі бок да такога сцэнару і гаварыць пра неабходнасць таго, што наўрад ці Літва і Польшча змогуць прыняць усіх. Давайте наперад падумаем, можа быць, пэўныя сегменты, калі ёсць пэўная сувязь з Чэхіяй. Допустим, у кагосьці там навучаецца брат, сястра. Это дадатковы аргумент, чаму варта канкрэтнаму палізняволенаму ці канкрэтнай палізняволенавай, калі яны захочуць з'язджаць, запрапанаваць Чэхію. І каб мы загадзя мелі, я не хочу сказаць, што спісы, але прынамсі ўяўлення, на кім мы будзем фокусавацца. Ці ёсць магчымасць павялічыць колькасць урадавых стыпендый? Можа быць, ёсць нейкія іншыя стыпендыі. Чэхія рэалізоўвае таксама стыпендыю Вацлава Гаўла. Это адзінкавыя выпадкі. Можа быць, мы можам яе зрабіць маштабнай для рэпрэсаваных беларусаў, беларусак і гэтак далей. То бок, тут варта, я думаю, што ісці таксама у гэтым кірунку, як павялічыць колькасць суб'ектаў і спектр таго, што мы робім. Але і улічваючы тыя фактары, якія таксама прагучалі, выгаранне, недахоп людзей, то бок это все такое комплекснае, і я спадзяюся, што падчас гэтага кангрэса мы будзем пра гэта гаварыць, скажем так, не толькі з аднаго ракурсу, з розных бакоў, і з боку рэцыпіентаў дапамогі, і з боку тых, хто рэалізоўвае, і з боку тых, хто размяркоўвае, і з боку тых, хто палітычная структура даносіць штосьці замежным партнерам і гэтак далей. І, можа быць, у нас атрымаецца нейкае такое больш комплекснае разуменне, што мяняць і як мяняць. Мне здаецца, што больш-менш усебакова мы пагаварылі і пра форум, пра кангрэс, які будзе з 26 па 28 верасня у двух польскіх гарадах, у Варшаве і у Познані, будзе прысвечаны праблемам беларускіх палітвязняў, пра самі праблемы і пра ўплыў кантэксту на гэта ўсё, сябры, спасылкі на тое, каб паўдзельнічаць у той ці ў іншай якасці у гэтым кангрэсе, вы знойдзеце ў YouTube-канале, YouTube, можа, і не, у Telegram-канале, і на нашым сайце, на сайце Еўрарадыё. Я думаю, што і ў іншых месцах, карацей, чалавек, які пашукае, думаю, без праблем знойдзе. А на дэсерт я толькі што пабачыў відэа, якое зняў, я так разумею, Сергей Ціхановскі у ЗША. Мы там абмяркоўвалі гэтыя сумы з міжнароднага гуманітарнага фонда, там 2 мільёны, якія было сабрана. У каментарах пісалі, так, а колькі грошай? 1000 еўра з МГФ на аднаго палізняволенага, там гэта 1,5-2 месяцы жыцця за мяжой. А Сергей Ціхановскі так падлічыў. Ён больш маштабны чалавек, чым мы. Крысціна, з табой, ён кажа, мы памножылі 1300 палізняволеных чалавек на 1500 падтрымкі долараў на 12 месяцаў. Атрымалася 23,5 мільёна. 23 мільёны 400 тысяч. Это самы мінімум, кажа Сергей Ціхановскі пра тое, дзеля чаго ён паехаў, уласна, у Злучаныя Штаты. І зноў жа, я так часта паўтараю падчас гэтага стрыма, хацелася б верыць, што Сергей вернецца з Злучаных Штатаў з гэтай сумай, ці там з... Як это называется? Опцыён, да, нейкі, што калі рэальна там выйдуць 1300 палітвязняў, то бок не трэба ўжо гэтую суму мець там недзе ў кішэні ці на рахунку, але гэтая сума будзе сабраная і там вылучаная. Хацелася б верыць, хаця грошы, калі шчыра, такія даволі нерэальныя. Але яны паказваюць, што ёсць розныя падыходы, ёсць розныя актары і розныя лічбы называюцца таксама гэтымі актарамі. Все гэта варта абмяркоўваць і дзеліцца досведам. Мы яшчэ не закранулі тэму здароўя, так, таму што людзі выходзяць з розным станам, у розным стане з рознымі у не вельмі добрым захворванні, так, захворванні, у кагосьці былі раней нейкія хранічныя захворванні, якія ўзмацніліся, у хтосьці выходзіць з вострымі захворваннямі, і гэтая сума, што тычыцца медыцыны, яна таксама можа адрознівацца выпадак ад выпадку, і трэба проста улічваць, што там могуць быць людзі з анкалагічнымі захворваннямі, напрыклад, у Еўропе такія рэчы без нейкага страхавога пакрыцця вельмі цяжка здолець аднаму чалавеку. Да, там, дзе пачынаецца медыцына, там пачынаюцца зусім іншыя лічбы, то бок ёсць нешта базавае,
жыллё легалізацыя, але ты не можаш як бы праігнараваць свой стан здароўя, прынамсі ў пэўны момант. На гэтым у прынцыпе і скончым. Дзякуй вялікі Крысціна Шыянок, дырэктарка офіса дэмакратычнай Беларусі ў Празе, была у нашай студыі. Абмяркоўвалі мы ўсё ж такі сайт-праект, мне здаецца, для Крысціны і для гэтай арганізацыі другі кангрэс палізнявольных у Беларусі. Дзякуй вялікі, да пабачення. Дзякуй і да сустрэчы на кангрэсе.